Вітаю ўсіх, хто зноўку чарговым нядзельным вечарам не ведае, што рабіць, ці не ведаю там па якой-небудзь іншай прычыне, мабыць, зайшоў на ютубчык і патрапіў на маю, в прынцыпе, трансляцыю, што мне вельмі прыемна. Вітаю так адразу Андрія Колышчука в чаціку на ютубе. А як мы ведаем, іншых чацікаў у нас няма, таму што ў тыкток у нас к хуям забанілі. Таму толькі на ютубе. Што? Даволі, скажем так, цікавы тыдзень быў. Такі насычаны на всялякія падзеі, надзеі і гэтак далей. І не ведаю, як хто, прынамсі я даволі так на пазітыўнай даволі ноце налаштаваны рухацца далей па жыццю, калі можна так сказаць. Ось, прынамсі, у паміральныя ямы залазіць плану няма, таму як бы все добра з маёй кропкі гледжання, в прынцыпе. Вітаю таксама Дар'ю Кірі. А я вам між тым нагадаю, што у нас тут невялічкі зборчык адбываецца. І ось на яго QR-код тут ёсць, і там нават суму паказвае, колькі мы ўжо забралі. І ось тут ёсць таксама QR-код, а калі не працуюць QR-коды, внізе пад відэа ёсць пасыланне. Збіраем мы на каскі, на металёвыя такія каскі, якія я знайшоў на OLX, а збіраем мы на іх, каб зрабіць ось такія лампы. Мне там перадалі проста ось гэтыя самыя балваначкі такія. Ось, вітаю Наталью Поліщук. Такія ось балваначкі мне перадалі, і я ось хочу зрабіць з іх такія лампы. Толькі ось міны будуць не такія маленькія, там будуць прям вялікія-вялікія. 120-ачкі, это вам не жарты. Ось, там колькі яна з баявой часцінай, яна важыць 16 кілаграм. Там такая лампа будзе, што калі што забіць можна якога-небудзь русачка залётнага. Ось, таму накидывайте. Да таго ж гэта не просто там збор, а гэта будзе збор розыгрыш. А разыгрываць мы будзем ось такія ось лампачкі. 3 пераможца атрымаюць па адной такой ось лампе. Бо патрэбна якось неяк заахвочваць вас да, скажем так, фінансавых дзеяў. Таму ось так, в прынцыпе, мы нікуды, я, прынамсі, нікуды не паспяшаю, там пакуль там зробіць все з гэтымі самымі балваначкамі, все будзе добра, мы назбіраем. Там трэба колькі? 2 я ўжо купіў, гэта дзесь 900 гривень, і яшчэ трэба 3. Гэта яшчэ майже 1500. 900 і 1,5 – это 2400. Короче, яшчэ 1100, 1200 патрэбна сабраць, плюс яшчэ драты, ну, карацей, каля 3000, калі збярэцца, тады і будзем праводзіць розыгрыш. Датычна здароўя ўсё добра, я схадзіў да лекара, лекар сказаў, што ў мяне ўсё добра, што лёгкія ў мяне чыстыя, а кашель гэта як его, трахеід. Гэта такі, як его, карацей, пасля застудаў всялякіх бываюць такія, як загострэнні, некаторыя застаюцца. Ось, і, карацей, парадзілі мне проста пакуль што піць ось такія, ну, як піць, ужываць ось такія цукерачкі. Шкада толькі, што яны парашэнаўскія. А так, в прынцыпе, нічога мінусовага я да іх не маю, такія. Эўкаліптус. Такія ось, бачыце. Ось іх мне сказалі смактаць, не перасмактаць. Так, в прынцыпе, все добра. У панядзелак там яшчэ кроў здаць. Таму все будзе добра. Ну і давайте ўжо, тут колькі 5 хвілін на раскачку пайшло. Давайте ўжо пра навіны размаўляць. Што ж там сталася такога цікавага ўжо там у гэтай Амерыцы, і не толькі ў Амерыцы, дарэчы, адбываліся цікавыя рэчы. Але большасць ўсё ж такі, так ці інакш, нават гэтыя рэчы яны павязаныя з тым, што
адбывалася ў Амерыцы. Але пачнем не з Амерыкі, пачнем з Еўропы, пачнем з Германіі. З Германіі, дзе ось літаральна ў мінулую нядзелю праходзілі выбары і перамаглі там ХДС, ХСС, так званыя. Ось, і наступным канцлерам хутчэй за ўсё будзе Мерц. Чым Мерц лепшы за Шольца, тым, што ён не Шольц. Ось, даволі такая моцная праўкраінская пазіцыя ў гэтага германскага грамадзяніна. Ось, таму з яго прыходам, мабыць, штосьці там зменіцца стасоўна там таурусаў якіх-небудзь ці чаго-небудзь такога. Ось, леапарды, дарэкі кажа, што таксама абяцаў. Ну, паглядзім. Паглядзім, што там будзе, пакуль што там фармуецца гэты урад. Як гэты урад сфармуецца, тады ўжо там можна будзе там штосьці глядзець, што там як, і ў якім накірунку ён будзе ўвогуле там развівацца. Развівацца яму вельмі неабходна, таму што Спалучаныя Штаты трошкі вырашылі мінусануцца з міжнароднай палітычнай арэны. Ось, хаця яны меркавалі трошкі інакш зрабіць, але атрымаецца так, што Спалучаныя Штаты зараз проста самі сябе патапілі, калі можна так сказаць. Не ведаю, там ці была вось гэта ўсё тое, што адбывалася там у авальным кабінеце падчас размовы Джей Ді Вэнса, Трампа і Зеленскага, ці было там гэта якой нейкай, там, як кажуць, хатняй зарыхтоўкай, ось, і нейкім там флешмобам, каб нібыта там неяк прынізіць Зеленскага. Ось, бо ёсць і такія думкі, што нібыта гэта ўсё было там спачатку засцэнаравана. Ось, але штосьці мне не вельмі ў гэта верыцца, хаця я і не выключаю магчымасці, што сама так магло і адбыць, што там яны хацелі ось праз гэтыя такія незграбныя свае наезды на Зеленскага неяк яго прынізіць, праз гэта там самасцвердзіцца, але, як то кажуць, штосьці пайшло у гэтым плане не так. Ось, а пайшло не так, гэта слабкое звено было ў гэтым плане, гэта быў, уласна, сам Зеленскі. Таму што там Зеленскі слабкі, ён якраз такі наадварот. Даволі твёрды быў у сваёй пазіцыі, нікуды там права-лева складана было неяк яго расхітаць, нягледзячы на тое, што там спрабавалі просто самымі дэбільнымі спосабамі гэта ўсё зрабіць. Там ад пытання, напрыклад, чаму Зеленскі без піджаку, не мае ў яго піджаку, ось, бо ён там афіцыйная асоба, і ось тут нібыта тут у Белы дом гэты прыехаў, і у яго няма піджаку. Ось, на што Зеленскі таксама вельмі добра адпавёў, што у піджаку ён будзе хадзіць толькі калі скончыцца вайна. Ось, і, мабыць, у яго будзе піджак такі ж, як ось у чалавека, які да яго звяртаецца, або, мабыць, і трошкі лепшы, што будзе нескладна. Ось, таму такое. Ну і всялякія ось гэтыя нападкі пра тое, што там патрэбна спачатку там прыпыніць вайну, а потым там ужо разбірацца там пра нейкія гаранты. Самае ж галоўнае гэта, каб людзі не паміралі. Гэта ж настолькі галоўнае, што з 14-го году усім было на гэта насраць, таму ж самому Трампу, таму што ў 14-м годзе была яго кадэнцыя, і Зеленскі таксама яму пра гэта сказаў, што ось у 14-м годзе, калі вы былі яшчэ прэзідэнтам, ось, і Пуцін уторгся на тэрыторыю Украіны, вы зрабілі цэлае нічога. Ось, тобто, ну, нічога не зрабілі. Пры тым, што тут зараз спробуйце нейкія заявы казаць пра тое, што там нібыта там Украіна штосьці не зрабіла з таго, што мала зрабіць за ўвесь гэты тэрмін. Ось, калісьці спробавалі там
як толькі можна ціснуць на Зеленскага, казаць, што ён там увогуле прыехаў нібыта там ніяк там партнера, як там просто там зневажаць Сполученыя Штаты, а нібыта Сполученыя Штаты такія ахуенныя піздатыя, што просто ўсе маюць там прыязджаць і біцца лобам аб падлогу і цалаваць на паліраваныя туфлі. Ось, але трошки не так гэта ўсё працуе ў сучаснай палітыцы, асабліва калі палітыкай займаюцца не палітыкі, не дыпламаты, а людзі, якім сапраўды неабыякава, скажем так, да лёсу сваёй краіны. А як ні круці, Зеленскага я прыпісваю по свайму асабістаму меркаванню да людзей, якім проста неабыякавы лёс сваёй краіны. А калі табе неабыякавы лёс сваёй краіны, ты думаеш у першую чаргу і на першае месца у цябе інтарэсы ўласна тваёй краіны, грамадзян тваёй краіны і гэтак далей. І толькі вось маючы вось гэтую упэўненасць у тым, што сапраўды ты ёсць прадстаўніком гэтага грамадства украінскага, толькі тады ты можаш так вось смела казаць, як гэта казаў Зеленскі. Бо потым нават калі яго нібыта там выгналі з Белага дому, ось, таму што не адбылася нават прэс-канферэнцыя агульная, якую малі даваць там пасля вось гэтых перамоваў Трамп і Зеленскі, яе скасавалі. Яна не адбылася. Але там пазней трошкі Зеленскі выступіў, даў інтэрв'ю, прычым пра рэспубліканскаму каналу Fox News. Я чакаў, правда, на больш такое доўгае інтэрв'ю, але там всього там паўгадзіны. Паўгадзіны хапіла, каб там все давесці. Пры гэтым, што мне спадабалася, гэта тое, што Зеленскі вельмі хутка вывучыў англійскую мову. Таму што так на пачатку вайны все там, хто бачыў всялякія ягоныя сустрэчы, вы памятаеце, што ён заўсёды быў з перакладчыкам. Потым як бы ён пакідаў перакладчыка, але збольшага, скажем так, слухаў самастойна, а штосьці адказваў ужо праз перакладчыка. Вітаю таксама пана Ікса. Ось, і што спадобалася тое, што уласна Зеленскі не зарываўся, скажем так, не пайшоў на нейкія там гэтыя эмацыйныя, як то кажуць, гойдалкі, не стаў там казаць, што ось там тут Амерыка хоча там прынізіць Украіну, там нібыта мы там нейкія там калоніі амерыканскай імперыі і гэтак далей, нічога такога Зеленскі не казаў. Нават вось у гэтым інтэрв'ю першае, што ён сказаў, гэта тое, што ён вельмі ўдзячны прэзідэнту Трампу і ягонай адміністрацыі, Сполучаным Штатам Амерыкі і грамадзянам Сполучаных Штатаў Амерыкі за іхнюю падтрымку Украіны. Ось, і некалькі разоў там падчас інтэрв'ю ён пра гэта зноўку згадваў і як бы дзякаваў у першую чаргу там амерыканцам, амерыканскаму народу ўласна. Ось, не скатваўся да нейкіх там абразаў і прыніжанняў сваіх апанентаў. Ну, у дадзеным выпадку гэта быў Трамп і Джей Ді Вэнс. Ось, і гэта прям было вельмі так, вельмі уражаюча, прычым уражаюча не толькі для саміх ось украінцаў, якія там прыехалі, украінскай дэлегацыі, якая прыехала разам з Зеленскім, але і для, скажем так, не для гэтых, для, як я называю, атряды Трампа. Ёсць атряды Пуціна, ёсць там і атряды Трампа, якія там просто там глядзяць у рота гэтаму самому Трампу, і ўсё, што ён там скажа, уважаюць там істіну за істіну астатняй інстанцыі. Таму, якщо ось гэтых людзей адкінуць, якія там для якіх там Трамп бог і цар, ось сярод адэкватнага, скажем так, насельніцтва
не так багато людей стали на бок Трампа. І так само пачалі записываться всялякія там відосы, у тыктоку дохера всялякіх ёсць рэфлексій на гэтую тэму, дзе просто звычайныя амерыканцы выбачаюцца перад украінскім народам за ось свайго кіраўніка краіны, якога яны, на жаль, абралі на бліжэйшыя 4 гады. Хаця, шчыра кажучы, мне падаецца, што Трамп гэтыя свае 4 гады не дасядзіць. Ён трошкі, ну, на мой уласны погляд, ось, сыходзячы з таго, што ён робіць, якія там заявы і так далей, як ввогуле сябе паводзіць, я лічу, што ён скончыць імпічментам. Пытанне толькі ў тым, праз які час гэта ўсё адбудзецца. Бо зараз, напрыклад, калі там Еўропа неяк згуртуецца раптоўна, то, магчыма, там Спалучаныя Штаты там канчаткова страцяць будзе-які ўплыў яшчэ і на еўрапейскую часціну. Там увогуле все просто пасыпецца, все, што можна, і нават гэтыя самыя трампісты, а сярод рэспубліканцаў, я вам нагадаю, не ўсе заядлыя трампісты, ёсць шмат людзей, якія за Трампа просто таму, што высунулі Трампа на гэтую пасаду. Таму такое. Якщо быў бы хтосьці іншы, яны б і за кагосьці іншага прагаласавалі, а не за Трампа. Таму я не выключаю, што там все можа, мабыць, нават ужо бліжэй да лета, калі там нічога радыкальнага не зменіцца. Ось у паводзінах Трампа да лета ўжо можа штосьці там пачацца, нейкія працэсы судавыя датычныя імпічмента. Вітаю таксама Маріну Ді у чаціку на Ютубе. Ось, і в прынцыпе, Зеленскі паказаў сябе вельмі добра. Вельмі добра, нікуды ні на каго там не зрываўся, не лаяўся. Адзінае, што там гэтыя таксама на мемы разлецелася. Гэта, ну, фраза, якая не прагучала у голас, але па губам, калі прачытаць, там можна прачытаць, што сам сказаў Зеленскі. Адбылося гэта, калі Зеленскі прапанаваў Джей Ді Венсу прыехаць ва Ўкраіну, там з'ездзіць на фронт і ўвогуле паглядзець, як там сітуацыя ва Ўкраіне, на што Джей Ді Венс сказаў, што ён бачыў усялякія відэа і сторісы у, там, я не ведаю, там, у Інстаграме ён маў на ўвазе, ці там у гэтым у Твіттары. Ось, на што Зеленскі, ну, не ў голас, але па губах было бачна, што ён сказаў, сука, балець. І гэта просто ось перадае максімальна ось, не стаўленне да гэтага ўсяго, а разуменне таго, з якімі недалёкімі у плане нават інтэлектуальнага развіцця палітыкамі зараз Спалучаныя Штаты сутыкнуліся. І насамрэч праз гэтыя заявы і праз вось гэтую сітуацыю, скажем так, нейкая знешняя падтрымка Украіны, яна толькі змацнілася. І той же самы рэйтынг Зеленскага, ён просто там узлецеў зараз у космос. Нават па пытаннях у Сполученых Штатах там было пытанне, колькі людзей лічаць, што там Зеленскі быў неправы падчас гэтай сваркі, хто лічыць, што Трамп быў неправы і Джей Ді Венс, і карацей Зеленскі набраў 4%. 4% апытаных амерыканцаў лічаць, што Зеленскі у гэтай сварцы быў неправы, 50 лічаць, што у гэтым вінен Трамп, 42 лічаць, што Джей Ді Венс. В прынцыпе, там, калі скласці Джей Ді Венса і Трампа, гэта по факту, там, ну, па суці, адно і тое ж, атрымаем 90% апытаных амерыканцаў адказалі, што у гэтай сварцы вінны сама прадстаўнікі амерыканскага боку. Ну і насамрэч гэта ўсё выглядала вельмі так ганебна, максімальна недыпламатычна, ось, і гэтак далей. Таксама паказовым было запытанне пра тое, што ці можа Трамп паўтарыць і знову назваць Зеленскага дыктатарам.
як ён гэта рабіў раней, запытаў адзін з журналістаў. На што Трамп сказаў, што я не памятаю, што я такое казаў. Гэта немагчыма, каб я такое сказаў. Вось і таксама гэта у тыктоках ужо несецца, дзе вырезаюць там прямо гэтую ягоную фразу про тое, што Зеленскі там дыктатар і ўлада ў краіне не зменьваецца ўжо там пэўны час. Хаця, ну, по законодаўству яна і не можа зараз ніяк змяніцца. Вось, і нібыта ён дыктатар. І потым вось гэтую фразу про тое, што ну, не можа такога быць, каб я такое казаў, я не памятаю, што я такое казаў. Ну, смешна. Вось гэта як у гэтай прымаўцы, што дурні не патлумачыш, а тупому не дакажаш. Ось, і таму што заўсёды ёсць контраргумент, ось, а я такое не казаў, я не памятаю і так далей. Ну, нічога ты праз гэта не зробіш і нічога не давядзеш і не дакажаш. Таму такое. Але станоўчым уплывам на гэта ўсё было тое, што іншыя партнёры ўкраіны, саюзнікі, калі можна нават так сказаць, яны гэта пабачылі і зразумелі таксама, як і, в прынцыпе, сам Зеленскі гэта зразумеў, што ніякай такой патужнай падтрымкі ад Спалучаных Штатаў чакаць немагчыма, тым ліку асабліва палітычнай нейкай падтрымкі, што гэта ўсё будзе скочвацца ў зарабляње грашэй. Ось, нібыта гэтыя всялякія міратворніцкія дзеі Трампа і ягонае слова пра то, што там мір больш важны за тое, якім чынам гэты мір будзе дасягнуты. Ось, хаця зноўку ж складана, каб амерыканец, умоўна кажучы, Трамп у даным выпадку вырашаў, ці на якіх умовах в Украіне павінен настаць мір, а пры гэтым Украіна не мае права таксама вырашаць, на якіх умовах у гэтай самай Украіне павінен настаць мір. І пра гэта, дарэчы, нават сказаў сам Зеленскі ў інтэрв'ю Fox News, бо ён сказаў, што нават калі ось будзе прынята якое-небудзь тут, напрыклад, там рашэнне пра тое, што там все там зупыняецца усялякія баявыя дзеі, і ён кажа, а калі я загадаю зупыніць баявыя дзеі, ну, без усялякіх там гарантый і так далей, ён кажа, мяне ніхто не паслухае проста. Ніхто не спыніцца, ніхто нічога не спыніць, і ўсё працягне рухацца так, як яно і працягвае рухацца. Таму што ну, не будзе ніякіх гарантыяў, што гэта ўсё потым не паўтарыцца, бо мы зараз там перастанем щось рабіць, а Расія это не перастане. Як я казалось на мінулым стріме, мы там лічылі, колькі там за месяц вось гэтага, нават за месяц зупынкі вось гэта вядзення актыўных баявых дзеяў, колькі зможа Расія накапіць шахедаў, ракетаў і гэтак далей. І там за месяц касмічная лічба, амаль што там 5000 шахедаў і амаль што 150 ракетаў. Ну і уявіце, што такая колькасць проста адначасна паляціць у нейкую адну кропку Украіны, не разляціцца там па ўсіх гарадах, а просто там дзе-небудзь у Кіеў, напрыклад, паляціць. Ну, 4-5 тысяч шахедаў адначасна. Гэта проста ты там не будзеш паспяваць гэта ўсё збіваць. Таму умовы, на якіх ўсё гэта прыпыненне вагню, калі яно будзе адбывацца, на якіх умовах яно мае адбывацца, гэта значна больш важнае пытанне для Украіны, ніж тое, там, ці будзе ўвогуле гэта адбывацца, бо Украіна і так ваюе, і ваяваць ёй ужо, скажем так, не прывыкаць, ужо не першы год. Так, адзінае, што там з 14 па 22 не такая актыўная была фаза гэтай самай вайны, але гэта была вайна, людзі гінулі, і таму Украіна ўжо, можна сказаць, самае страшнае для сябе ўжо прайшла. Так, давайте пачытаем ваши каментары, тут щось забагато, ще ваших каментараў. Ці ўсе яны, скажем так, на тэму, але зараз паглядзім. Штаты так сабе соратнікі, піша Наталья Поліщук. І Дар'я Кирилевич, Зеленський класно їх взував.
ви підіймаєте голос, але не аргументи. Ну, так було там і таке. Він там використовував дуже класний зворот, який можна перекласти як костюм типу клоуна. Ну да, там коли він казав про, відказував на питання, чому він не в костюмі, ось, і він там казав про те, що, мабуть, мій костюм буде як у вас, мабуть, лепшим у вас, і, мабуть, навіть буде більш танним, ніж у вас. Ну, Картей там обосрав, як тільки можна було. А ще почали застосовувати відеоматері тих, хто у нас воює. Там вони американцям розповідають, що там не тільки Росія, а й Північна Корея, яка воює проти України. Ну так, там уже десь по неких звестках там коли 15 тисяч этих північних корейців уже нібито ліквідовано у Курській області. Вони там спробують Курську область отжать, власне, північнокорейцями. Звісно, в мене є питання до демократів, але на фоні республіканців вони дуже адекватні. Ну тут навіть на фоні Трампа, тут навіть Байден з його деменцією і тим шаленим поглядом у камеру, навіть він виглядає милим дідком. Ось, тому що, ну, таке життя. Ось, Андрій Калащук пише, що ЦРУ пошле більш міткого стрілка. Ну, я думаю, там навіть і стріляти не потрібно. Буде там і так все це вирішиться. Його, на мой власний погляд, його приберуть просто праз імпічмент або праз які інші процедури, коли там вони продугледжені по зняттю з посади, власне, президента. Як думаєте, хто слідуючий нас злиє? Ну, я не думаю, що там Сполучені Штати прям злили, тому що там Трамп, Венс, там вони можуть казати що завгодно, але не власне вони вирішають. Вирішає все ж таки там Сенат, і навіть коли Трамп там які-небудь законодавчі постанови буде видавати, вони мають ще бути затверджені у Сенаті. Зрозуміло, що у республіканців в Сенаті більшість, і, в принципі, любое рішення вони там можуть просунуть, але я вам знову нагадаю, що не всі республіканці з'являються прихильниками Трампа. Такими прям, що там все Трамп. Таких там не стільки, скільки, мабуть, этому Трампу і хотілося. Тому я б навіть не лічив, що ось Сполучені Штати не злили зараз Україну. Так, вони там грають свою гульню, бо у них там свої і політичні, і економічні інтереси. Ось, але, ну, погляньте просто до чого це все призведе. Мені більш цікаво во всій цій ситуації побачити, як відреагує Європа, наскільки оперативно вона на це все відреагує. Ось, але про це ми будемо розмовляти далі трошки. Він сяде за держзраду, бо люди, яких вони звільнили, почали вірбувати Китай та Росія. А вони навіть дістатись до цих людей не можуть, бо деактивували. Він голос сказав це, але не голос. А, ну там про... Зрозумів, да, чого. На рахунок там того, що почали там звольнених вірбувати, ну, мабуть, бо, скажімо так, нема більше легкого чоловіка для вербовки, це того, кого покрюдили на минулій праці, коли тобі потрібно щось там від власного працедавця. Ось, тому таке. Навіщо потрібно 14 розвідок в країні, якщо можна ознайомитись з ситуацією партнера по сторіс? Ну, ось Джей Ді Венс лічить, що достатково поглядіти сторіс. А якщо це ще і сторіс Гончаренки, то там вовремя там картина маслом буде просто. Там таке.
Ну, звичайно, всі ж новини по сторіс дознаються. Сучасне громадство. Маск взагалі американець, в нього тато з ЮАР, а мама канадійка. Ну, він, здається, має громадянство. Ну, коли б не мав громадянства, його б там не тримали і не призначали б на всілякі посади. Ну, логічно, що він не пам'ятає, він же дід. Ну, як те саме. Ну, Байден, принаймні, не казав нічого такого, про що він потім суперечив тому, що він казав раніше, і спосилався би на те, що він це не казав. Ось, а ось Трампоні вже видав, скажімо так, базу. Ось. Так. А ще, як виявилося, він платив гроші людям, які робили винаходи, щоб його ставили винахідником, а по правді він лише інвестор. Це про Маска. Ну, так звичайно, і працюють всілякі ось корпорації і корпоративні ось штуки, скажімо так, ти коли наймаєш людей, там, які там інженерів чи щось таке, у їх у договорах, які ти підписуєш, зазначається, що всілякі ось інтелектуальні винаходки, які там гэты чалавек зробіць там падчас працы ось на гэтага працадаўцу, яны належаць працадаўцу. Адкуль я гэта знаю, ну просто про Формулу-1 неяк я глядзеў гэтай перадачы. І там ось, ну і зараз, в прынцыпе, там гэтыя гонкі інжынераў, і все там спрабуюць там пераманіць гэтых самых найбольш якасных інжынераў. Ось, і тому ось у їх, звичайно, в контрактах прописується, що ось всілякие винаходки, які вони там будуть робити під час праці ось у той чи іншій команді, що вони можуть бути використані тільки цієї команди, і там певний час вони не можуть бути там розповсюджені, навіть коли цей працівник там звольниться і піде там працювати в іншу, наприклад, команду. За гэтым там слідкують. Дурне питання про костюм задав дружбан Марджорі Грін. Люта мага. Ну, запитання про костюм насправді просто неяке дебільне, не по темі. Нібито ось саме головне, що зараз там потрібно від Зеленського, це, блядь, каб він був в цьому єбучому костюмі. Ну, блядь. Ну, це вже реально, блядь, клоунада неяка. Тому таке. Ну, це я знаю, читала, він бізнесмен, а не технар. Ну, саме так і працює. Байден, поверніть цього милого дідульку, цього бодряка. Ну, він вже не такий вже там і бодряк, скажімо так. Європа вже реагує, створює інвестиційний фонд для ВПК України 100 плюс мільярдів доларів. Щось таке я чув, але ніяких там, ну, ніяких докладних там 100%, скажімо так, рішень поки що не прийнято. Вітання Маска від серця до сонця не просто так. Це сімейне, у нього дід по матері був таким же. В Канаді в клубі під час концерту соліст рок-групи побачив, що в натовпі чувак зігав, він зірвався на сцені і побіг його пізнати. Тепер ця група національні герої Канади. Ну, про Канаду, до речі, так само порозмовляємо трошки ось у наступному інформаційному блоку, коли можна так сказати. Ось. І, в принципі, стосовно візиту Зеленського у Сполучені Штати, мені все. В принципе, мы все, что можно обговорить, там в этом плане обговорили. И перед другим блоком я вам нагадаю, что мы збираем сродки, как купить каски металевые. А каски купить не просто так, а для того, как я мог зробить ось такі ось цудовные лампы. Только гэтые лампы з 82-х мін, а я хочу зробить со 120-х. Бо передали мне баланки, зараз там над ими працують, колдують, каб яны былі прыгожыя і бяспечныя.
Ось, таму мэта дзесь каля 3000 трэба сабраць па часе увогуле не абмежана гэта ўсё па часе, але чым раней, тым лепш. Мне так падаецца. Таму вось тут ёсць QR-код, ось тут таксама ёсць QR-код, і нават бачна, колькі там ужо сабралі. Калі не працуюць QR-коды, ўнізе пад відэа ёсць пасыланне на Манабанку. Калі вы дзесь з-за мяжы раптам глядзіце, ну, вы там еўрапеец які-небудзь і так далей. Ось, таксама ўнізе ёсць пасыланне на электронную пошту, да якой прывязаны PayPal, можете туды закінуць з паметкай, там, напрыклад, на каскі для ламп, а я потым гэта ўсё перавяду і закіну на гэтую самую банку. Таму што гэта не проста збор, а збор розыгрыш. Разыгрывацца у гэтым зборы будуць 3 ось такіх ось цудоўных лампы з тубусаў ад 82 мін. Гэта на камеру просто яны так трошкі паганенька выглядаюць, таму што яна трошкі засветліве. Ось на вока яны ну прям ввогуле прыгожыя. Ось далі. Та помаранчевий презик хоче повернути Зеленського, щоб ще раз переговорити. Європейці, я мав на увазі більш тих, хто там у європейському зв'язі і не може користатися привілеями Монобанку. Ось там у своїй на своєму, як то кажуть, загніваючому заході. Ось. Казали там про те, що нібито хоче там Трамп повернути Зеленського, але Зеленський, ну, поки що, наскільки я розумію, не планує повертатися до Трампа і щось про щось там розмовляти. Ну і до того ж там Трамп ще протягує, ну, не сам Трамп, а там його не оточення протягують, там ще, як то кажуть, гавкать. Ось про те, що Зеленському треба буде повернутися у Сполучені Штати, коли він буде готовий до миру. Ось, і там Рубіо, здається, сьогодні пізданув так само, що гарантії безпеки – це не головне, це не те, про що зараз треба розмовляти. А головне – це там, як би, настав мир у регіоні. Це вогуле. Смішна дикуха. Ось. А одразу після чого? Після візиту у Вашингтон Зеленський полетів до Лондона. Тому що там відбувалася конференція з питань безпеки Європи. Ось. Ну і, звичайно, ніяка безпека Європи без безпеки в Україні обговорюватися просто не може. Ось. При гэтым, пакуль Зеленскі ще нават летів, купа всялякіх міжнародних палітикаў выказались про тое, што яны падтрымліваюць Зеленскага вось у пытанні там гэтай вось незразумелай сваркі з Трампом, што Зеленскі нікаго там не абражаў, ні на каго не наезжаў беспадстаўна і так далей, а просто адстойваў інтарэсы сваёй краіны і свайго грамадства. Ось, і нібыта Трамп там ввогуле трошкі паплутаў, як так кажуць, берагі. Ось, і адказам на гэта была сустрэча Зеленскага прэм'ерам Вялікай Брытаніі Страмерам. Ось, і першае ж рашэнне, якое там было прынята брытанскім бокам, гэта тое, што часткова запазычанасць Украіны перад Вялікай Брытаніяй будзе пагашвацца за рахунак замарожаных расійскіх актываў. Ось, каб усе зразумелі, пра што ідзе гаворка, ёсць нейкія замарожаныя актывы, скажем так, падсанкцыйных там асобаў ці прадпрыемстваў расійскіх, якія зберагаліся на тэрыторыі Вялікай Брытаніі. Ось, і звычайна гэтыя сродкі ляжаць дзесьці ў банку, і нейкі адсодак штогадова банкі маюць сплачваць уласнікам гэтых самых дэпазітаў. Але врахоўваючы, што яны гэта зрабіць не могуць, таму што санкцыі не дазваляюць гэтага зрабіць, гэта ўсё накапліваецца. І зараз яно накаплівацца не будзе.
А ось з гэтых самых дывідэнтаў, калі можна так сказаць, ад замарожаных расійскіх рахункаў падсанкцыйных кампаніяў або персанальных там нейкіх асобаў, будзе ісці на пагашэнне запазычанасці Украіны перад Вялікабрытаніяй. Называлі суму, з таго, што я бачыў, 2 з чвэрцю, амаль што 2 з чвэрцю мільярды фунтаў. Колькі гэта ў гэтых самых у далярах, дзесь там 1,8. Ну, амаль што на 2. Ну, караці, амаль што 5 мільярдаў. 5 мільярдаў даляраў на год просто будзе пагашацца запазычанасць перад спалучанымі штатамі, перад Вялікай Брытаніяй. Ось, за рахунак замарожаных расійскіх актываў. І як навіна, в прынцыпе, гэта вельмі станоўча, таму што ёсць такія ж самыя замарожаныя актывы ў іншых еўрапейскіх краінах, але чамусьці гэтыя еўрапейскія краіны не жадаюць выплачваць уласна гэтыя дывідэнды, скажем так, не то, што выплачваць, а накіроўваць гэтыя дывідэнды, якія там банкі атрымліваюць ад вось гэтых расійскіх замарожаных дэпазітаў, адмаўляюцца іх накіроўваць там на нейкую дапамогу ўкраіне, не абавязкова нават мілітарную, там на медыцынскую і гэтак далей. Мабыць, ось прыклад Вялікай Брытаніі ў гэтым плане штосьці зменіць, створыць, як то кажуць, прэцэдэнт, і нейкія іншыя, мабыць, еўрапейскія структуры, банкі і гэтак далей змогуць прыняць штосьці такое ж рашэнне пра пагашэнне там нейкіх запазычанасцяў ці перакіраванне вось гэтых сродкаў, якія маюць штогадова быць выплачаны, але не могуць быць выплачаны праз накладанне санкцыяў, ўсё ж такі скіроўваць гэтыя сродкі на нейкую дапамогу ўкраіне, што, в прынцыпе, вельмі добра. Ось. Другой навіной было вось літаральна не так даўно, ось на фоне ось гэтай сустрэчы ў Лондоне еўрапейскіх лідараў і абгаворвання бяспекі. Гэта тое, што Вялікая Брытанія надасць 5000 ракет для падсілення супрацьпаветранай абароны ўкраіны. Не указана там якіх ракет, прынамсі я не чытаў, пры гэтым сказана толькі, што нават тэхналогія вырабніцтва гэтых ракетаў таксама будзе перададзена ўкраіне для таго, каб Украіна магла наладзіць вырабніцтва уласна гэтых ракетаў на сваёй тэрыторыі. А тыя ракеты, ось 5000, якія Вялікая Брытанія абяцала ўкраіне, яны будуць створаны на тэрыторыі Вялікай Брытаніі, пра што будуць створаны там працоўныя месцы і гэтак далей. Ну, карацей кажучы, самі ў сябе ўклалі грошы, каб потым ўжо гатовай прадукцыяй аддаць гэта ўсё ўкраіне. Ось, ну і павернемся да таго ўсё ж такі, што як Еўропа пачала, ну не толькі Еўропа, пачала рэагаваць на тое, што адбылося паміж Зеленскім і Трампам. З таго, што даволі цікава, гэта, ну, не могу сказаць, што там 100% нейкая інфармацыя, але ось такога роду інфармацыю я чуў і чытаў сягоння. Гэта тое, што нарвежская кампанія, якая там вырабляла паліва для падводных лодак, у тым ліку амерыканцы, іх адмовілася пастачаць гэта самае паліва прадстаўнікам амерыканскага боку. Пра што нібыта нейкая там падлодка, не памятаю, як яна там называецца, была змушана сысці з свайго чаргавання ў Атлантычным акіяне і павярнуцца дзесьці там нейкія там амерыканскія парты. Ось. Таксама і Канада таксама там не стаіць у баку, і зараз там абмяркоўваюцца магчымыя прыпыненні пастачання, напрыклад, нафты у Спалучаныя Штаты. А гэта, я вам скажу, такія штаты, зараз я нават, каб не быць гэтым самым галаслоўным, калі я на мапе пабачу там назвы гэтых штатаў,
Ось гэта там, дзе ну, на мяжы ўласна з Канадай, напрыклад, гэта штат Нью-Йорк, Пенсільванія, Агайо, Мічыган і Мінесота. Вось гэтыя штаты, яны полностью залежныя, скажем так, энергетычна ад Канады. Таму што ў гэтыя штаты генеруе энергію Канада. Ну, адкуль яна генеруе, я не знаю, там, мабыць, атомныя станцыі ці якія там, але ось з тых навінаў, які я чытаў, што ось гэтыя штаты, гэта заходняе ўзбярэжжа, і гэта мяжа з Канадай, яны просто там напрямую залежныя ад электрычнасці, якая пастачаецца з Канады. Ось, і разглядае канадскі урад магчымасць зупыніць гэтую самую дамову з Спалучанымі Штатамі на пастачанне гэтай самай электрыкі. Таксама і з нафтай і з пальным, а я вам нагадаю, што на сучасным рынку нафты Канада пастачае ў Амерыку каля 60-70% усяго аб'ёму нафты, якая там перарабляецца ў Спалучаных Штатах. Ну і уявіце сабе, што ось раптам, скажем так, закрыюць кранік, і ўсё. І як мінімум у тых же самых паўночных штатах, якія, скажем так, першымі і збольшага і атрымліваюць, уласна, не толькі ось электрыку, але яшчэ і нафту, ось перарабляюць яе і атрымліваюць не такі дарагі там бензін. Ось раптам гэта ўсё прыпыніцца, калі канадскі урад все ж таки прыме такое рашэнне прыпыніць пастачанне электрыкі і нафты ў Спалучаныя Штаты, як адказ на тое, што Спалучаныя Штаты ўвялі 25% мыта на прадукцыю, якая вырабляецца ў Канадзе і завозіцца, уласна, у Спалучаныя Штаты. Таму там ще варта трымаць на ўвазе тое, што і заявы Трампа, які ён там так смела казаў пра тое, што ось там Канада ўвогуле там павінна стаць 51-м штатам Спалучаных Штатаў, уласна. Таму, як то кажуць, ніхто не забыты і нішто не забыта. І пра гэта таксама канадцы яшчэ амерыканцам могуць узгадаць і не адзін раз. Таму у гэтым плане сітуацыя там вельмі такая, скажем так, напружаная, і не факт, што там зараз нейкія іншыя прадпрыемствы, якія там маюць нейкія дамоўленасці з амерыканскімі кампаніямі, пачнуць іх проста байкатаваць. Скажем так, калі ёсць нейкае іншае, скажем так, іншае месца, куды можна рэалізоўваць сваю там прадукцыю і гэтак далей. Ось, і чаму не рэалізоўваць у іншае месца, як не там у Спалучаныя Штаты, напрыклад. Пры тому, што Спалучаныя Штаты зараз яшчэ і на еўрапейскія тавары увялі гэтае ж самае 25% мыта. Ось, і ввогуле заявілі пра тое, што еўрапейскія тавары ввогуле з'яўляюцца там антыамерыканскімі і накіраваныя на знішчэнне там амерыканскай гэтай самай прамысловасці і ідэнтычнасці. Ну, карацей, цырк на дроце. Ось, і калі так падагульніваць вось гэтае ўсё, Еўропа мае зараз стаць больш згуртованай, бо пачалі ўжо і выказвацца некаторыя лідары, там, напрыклад, як Пётр Павел, это прэзідэнт Чэхіі, заявіў, што, уласна, Чэхія, прынамсі, там на 0,5% збольшыць вытраты бюджэту, уласна, на свой военно-прамысловы комплекс. Ось, і заклікае іншыя краіны таксама збольшваць выдаткі саме на военно-прамысловы комплекс, на развіццё сялякіх военных вырабніцтваў і так далей. Таму што па факту Еўропа мае зараз абараняць сябе сама. Гэта як адзін з гэтых самых
з еўрапейскіх лідараў напісаў у твітары тое, што 500-мільённая Еўропа просіць абараніць яе 300-мільённую армію, 300-мільённых амерыканцаў просяць абараніць 500-мільённую Еўропу ад 140-мільённай Расіі. Ось, і у лічбах гэта выглядае, ну, сапраўды трошкі дзіўна. Ось, таму я спадзяюся, што ўсё ж такі Еўропа зараз пачне трошкі раскумарвацца, яны канчаткова ўжо пераканаліся, што ніякай там дапамогі ад Спалучаных Штатаў там чакаць не патрэбна, а ось гэтая сітуацыя з Зеленскім, яна хутчэй будзе граць на руку, што вось в гэтай сітуацыі можна проста як гэтай сцанай анучай проста тыкаць у твар усім, хто там штосьці будзе казаць, што Амерыка вялікая краіна, ось, у яе вялікія лідары. Таму такое. І думаю, гэты год можа стаць цікавым і вырашальным у плане таго, да якіх ўсё ж такі высновкаў прыйдуць ось гэтыя еўрапейскія лідары, таму што ў некаторых краінах маюць там змяніцца парламенты, адбыцца выбары. Ось у Румыніі там увогуле прэзідэнцкія маюць адбыцца. Ось у Германії ўжо адбыліся, і там, скажем так, перамаглі тыя, хто патрэбна, каб перамог. Ось, таму ўсё становіцца ўсё цікавей і цікавей. І ўсё цікавей стае за гэтым усім назіраць, і цікава, да чаго гэта ўсё можа прызвесці. Я не бачу нічога дрэннага ў тым, што там зараз спыніцца нейкая падтрымка ад Спалучаных Штатаў. Вось зноўку ж яна не спыніцца ўся там цалкам і гэтак далей, штосьці будзе там даходзіць яшчэ. Ось, і зноўку ж не па ось такому ось жесту Трампа там усё ў Штатах адбываецца, таму што там ўсё ж такі ёсць іншыя дэмакратычныя працэдуры прыняцця пэўных рашэнняў, у тым ліку і там каму надаваць дапамогу, а каму не надаваць. Ось. Таму, як то кажуць, будзем паглядзець. Галоўнае, што, на мой погляд, галоўнае зараз, гэта тое, што Еўропа зразумела, што варта разрахоўваць толькі на сябе. І што трэба неяк гуртавацца уласна ось тут, ось у сярэдзіне Еўропы. В прынцыпе, ну, мне незразумела, чаму, напрыклад, тая ж Францыя, напрыклад, не аддасць там усю магчымую зброю Украіне. Ну, складана ўявіць, што нейкая іншая краіна, акрамя Расіі, уласна, зараз ось, у дадзены момант нападзе на Францыю, напрыклад, ці на Германію. Ось, хто там можа напасці? Ну, акрамя Расіі, зноўку ж, ніхто не нападзе. І па факту гэта ўсё вырашаецца зараз ва Ўкраіне. І таму я, напрыклад, не бачу там сэнсу ў тым, каб трымаць, напрыклад, там нейкую тэхніку ў сябе там дзесьці на складах, просто каб яна была нібыта якось гэты стрымліваючы фактор, як ядзерка, напрыклад, там у кагосьці ёсць ядзерка, там усё. У нас ёсць ядзерка, на нас не нападайце, бо мы ядзеркай уебем. Гэтак жа сама і большасць зброі у еўрапейскіх краінах. Ну, асабліва яшчэ, калі гэта... О, Алексей Гулько, вітаю вас таксама з Пінска. Будьце, калі ласка, асцярожны, таму што я не памятаю, ці ну, тэлеграм-канал мой дакладна гэта самае таго прызнаны экстрэмісцкімі матэрыяламі, а на рахунак YouTube канала я не знаю. Хутчэй за ўсё ж такі YouTube канал у мяне як гэта экстрэмісцкія матэрыялы, таму будьце абережны і асцярожны з гэтым усім, таму што, скажем так, я не прыхільнік таго, каб вось за такія вось рэчы, як там падпіска ці там прагляд нейкіх ролікаў, там лайкі ці рэпосты у Беларусі людзі, скажем так, самастойна сябе падстаўляліся. Таму мне прасцей, каб вы там па магчымасці щось там адслежвалі з таго, што я
выказваюся, але з улікам уласнай бяспекі ўсё ж таки не былі падпісаныя на мой канал і не рабілі там нейкіх, скажем так, не пакідалі электронных гэтых інтэрнэтных слядоў таго, што вы хоць неяк са мной звязаныя, каб проста быць у бяспецы ў Беларусі. Таму што ў Беларусі няма людзей, якія могуць адчуваць сябе ў бяспецы. Таму будьце, калі ласка, максімальна ў гэтым плане асцярожныя. Ось. І зноўку ж, напрыклад, ты ж самыя ядзерныя краіны у той жа Еўропе, та ж Германія, Францыя, Вялікая Брытанія, ну, зразумела, навошта ім зброя. Ось там, ладно, там у Великобритании еще, мабуть, там некие есть конфликты з Ірландією, там з Паўночнай Ірландією. Ось. І там, ну, хоч неяк можна выпраўдоўваць вось гэта наяўнасць там арміі. А, напрыклад, хто будзе там нападаць на Германію, на тую ж самую ці Францыю? Гэта ядзерныя краіны. Ось, у сучаснай вайне як бы, ну, ніхто не будзе на іх там нападаць уласна там пехотай і так далей. Таму можна спакойна там танкі, броневыя машыны, там кулемёты і усялякую гэтую стрелковую зброю, артылерыйскія сістэмы, у тым ліку там і снаряды да гэтых артылерыйскіх сістэм, танкі і снаряды да гэтых танкаў можна спакойна аддаваць Украіне. Ось, і на, скажем так, на абароназдатнасць уласна гэтых краінаў гэта ну ніяк не паўплывае. Таму што зараз там ад таго, што там гэтыя там 1000 леапардаў умоўных стаяць дзесьці там у ангары пад Берлінам, ну, ввогуле ніяк не пасіліць пазіцыю Германіі. А калі вось гэтыя 1000 леапардаў, напрыклад, будуць стаяць дзесьці там, ну, умоўна там пад Славянскам, гэта ўжо так нармальна можа падсіліць пазіцыю Германіі. Просто праз паслабленне пазіцыі Расіі, якая па факту зараз адзіная краіна, якая хоць камусьці чымсьці загрожае в Европе. Так, понял, услышал вас. Я хочу, чтобы вы знали, что у нас много русаков понаехало. Просто ужас, не дай бог, что скажешь, сразу в ментуры. Ну, я знаю, что там до хера понаехало этих русачків. Ну, понаехало, яны яшчэ і там до 20-го года понаезжалі і скуповывалі нерухомасць, квартыры і гэтак далей, таму што просто гэта было танней, чым у Расіі, а па факту ўзровень жыцця ў Беларусі значна лепшы, чым у будь-якому іншаму горадзе Расіі, акрамя, напэўна, там Масквы, і то там не ва ўсіх раёнах Масквы нармальна жыць. А ў Мінску, напрыклад, все, ну, в любым районе, можно сказать, нормально жить, калі ты там у новобудове купуеш себе квартиру. Таму про тое, что там понаехала ўзе гэтых всяких русачкоў, гэта не ёсць нейкае там адкрыццё Амерыкі, якую Зеленскі закрыў. Можа, Макрон буде воювати в Латинській Америці, у них там цікаві сусіди. Ну, не думаю, що там щось про Латинську Америку буде відбуватися. Мексиканці там так само, я не думаю, що будуть накаляти ситуацію з Сполученими Штатами, бо там, скажімо так, трошки не туди ткнеш пальцем і все там посипеться і полетить. Треба з різних сторін їх переконувати, щоб виробляючи зброю для нас, можна заробити через корупцію. Підсумки зустрічі. Європа серйозно вкладатиме в переозброєння себе та озброєння України. Нові пакети допомоги були і будуть. Ну, так, тому що, глядите, по факту, більшість того, що зараз стоїть на озброєнні у європейських країн, яно ўжо, як паказвае прыклад вайны ва ўкраіне, яно ўжо маральна застарэла. Вось тыя Брэдлі, якія там нават амерыканцы перадавалі, яны прыходзілі, там Брэдлі 80-х, 90-х гадоў. Ось, да таго ж там усе гэтыя новыя там нейкія аноўленні, модулі, там новые сучасныя там с прицелами и так далее, это все не доезжало до Украины, это все вырезалось и, ну, грубо говоря, болванки только доезжали до Украины.
Звычайна гэта лепш, чым нічога, але гэта ўсё ж таки не таго ўзроўню дапамога, на якую можна было б разлічваць. Таму сучаснае тое, што зараз там стаіць на азбраенні ў той же там, напрыклад, там Польша, Германіі, Францыі, Іспаніі, яно ўсё ўжо па сучасных мерках вайны маральна застарэла. Але гэта не азначае, што гэта ўсё не дапаможа, напрыклад, Украіне. Бо ёсць патрэба ў той же самай стрэлковай зброі, ось, а там гэта усялякія скары, чезеткі, М16, усялякіх мадыфікацый, іншыя вінтоўкі на базе АР зробленыя. Всё гэта можа знадабіцца і будзе вельмі карысна ва Ўкраіне, пры тым, што, ну, для сучаснасці, там, калі ты там сябе пазіцыянуеш як там сучасную армію сваю у сваёй краіне, то там звычайна трэба штосьці мадэрнізаваць, бо ўжо там THZ ўжо там 3-й брэнд выйшаў, а 10 там, мабыць, яшчэ і першы стаіць толькі на гэтым самым на азбраенні. Таму чаму б яго не аддаць? Да таго ж і набоі усялякія, гэта таксама все можна аддаваць, таму што гэта ўсё вырабляецца. Так, Україну треба зміцняти, щоб позиції держави були сильнішими на переговорах. Великобританія створює коаліцію країн, які будуть готові гарантувати безпеку України після укладання мирної угоди. Ну, гэта звычайна, што Еўропа зараз яны будуць пра штосьці дамаўляцца, каб самастойна вырашаць. Таму што тое, што там, скажем так, Сполучаным Штатам зараз ось гэта як з саннай тряпкай далі па мордзе і сказалі, што вы не будзеце тут вырашаць. І нават якщо вы там пра штосьці там дамовіцесь з Расіяй, гэта не азначае, што мы на гэта пагадзімся і што нас гэта задаволіць. Таму што калі там умовы, на якіх там Сполучаныя Штаты дамовяцца з Расіяй, не будуць задавальняць Украіну, ну, ніхто не будзе падпарадковвацца гэтым рашэннем Сполучаных Штатаў. І гэта зараз да іх давялі. І калі яны будуць яшчэ і праціскаць гэта ўсё, то там увогуле будзе такое палітычнае фіаска, што проста, блядь, можна будзе там, я не ведаю, можна будзе набухацца на тыдзень і не выходзіць з запоя, просто тыдзень, святкуючы гэтую падзею. Бо, ну, уявіце сабе, що ось там Америка пра штосьці дамовілася з Расіяй, нібыта все, мы дамовіліся з Расіяй пра мір, ось все наши умовы, все, Украіна мае зрабіць вось гэта. І все, і будзе мір. А Украіна кажа, ідзіце нахуй, вы з намі пра гэта не дамаўляліся, і нам гэта ўвогуле не цікава, вось гэта тое, што вы там, пра што вы дамовіліся з Расіяй. І гэта будзе просто такі ляпас по мордзе ось гэтаму уласна кіраўніцтву Сполучаных Штатаў, бо трэба ўжо, скажем так, раздзяляць меркаванне грамадства у Сполучаных Штатах і меркаванне кіраўніцтва ў Сполучаных Штатах, і гэта будзе просто такі касмічны ляпас, што не ведаю, там на якую там акалаземную арбіту Трамп можа выйсці з падгарэўшым пердаком. Вітаю таксама варшавская ТЦК. Просто раньше это было, как для нас, не так заметно, потом хрен повыгоняешь. Ну, не знаю, я уже нават там до 20-го года я уже бачу, что там понаезжают гэтыя русачки на своих машинах, там гоняют под камерами, им там класці на гэта ўсё. Таму зараз гэта просто все стало больш таким відавочным, тому что на гэта просто звяртаюць увагу. З військами на землі та в повітрі наступне засідання в рамках ЄС відбудеться 6 березня. Прогнозується створення плану щодо виділення коштів на збільшення військового бюджету ЄС та України. Що-то я настороденно до тої Європи, насторожено, напевно, чи насторода, ну, не знаю, як прочитати, до тої Європи відношусь. Четвертий рік війна, а вони тільки переозброюються. Ну, так працює бюрократія. Це ось саме наявний приклад того, як працює бюрократія у Європі.
Каб правесці і прыняць некаторыя рашэнні, патрэбна там просто ўсё, што толькі можна. Что посоветуете нам, оставшимся в Беларуси? Як мага менш падстаўляцца па магчымасці. Тобто знайсці нейкія вытокі інфармацыі, адкуль можна браць інфармацыю даволі даставерную пра тое, што адбываецца ў свеце, скажем, там міжнародныя нейкія навіны, ось, у тым ліку і па ўкраіне, каб атрымліваць і чакаць чакаць на свой час. Таму што галоўнае гэта ўсё ж такі, каб людскі рэсурс, які не падтрымлівае ўладу ў Беларусі, каб ён застаўся ў першую чаргу не за кратамі, а быў дзесьці ўсё ж такі на свабодзе, каб яго потым можна было выкарыстаць. Таму парада толькі вось такая. Так, да вайны думали, що їх буде прикривати ЮС, а тепер вони зробили, що ЮС їх здасть в угоду своїм інтересам. Ну і Варшавська ЦК пише, що, скоріше за все, так і буде. Ну, американці заявили, що Європа не з'являється їх пріоритетом у плані безпеки. Тому, якби, їх ось зараз, скажімо так, викинуть на задворки. Трамп хоче прагнути Україну, щоб отримати від Путіна до Північного полюсу нафти, газу, рідкоземи, Північного потоку-2, контролювати це і заробляти гроші, лише гроші. Ну, як я і казав на минулому стрімі, що головна мета Трампа – гэта націснути на Китай. А ці може ён неяк уплинуть на Китай праз, скажем так, дапамогу Украіне? Звычайна не, таму што гэта будзе адмоўны ўплыў, бо дапамагаючы Украіне ён знішчае Расею, а калі Расея будзе знішчацца, яна будзе ўсё больш і больш, скажем так, набліжацца да Китаю. Ось, а калі падтрымліваць уласна Расею, Расея будзе ставаць больш мацнейшаю і, скажем так, звяртацца да Китаю па будь-якую дапамогу сэнсу ўжо не будзе. Таму, абіраючы дапамогу Расіі або дапамогу Украіне праз прызму, зноўку ж, патэнцыйнага ціску на Кітай, звычайна, што дапамога Украіне ніяк не можа быць у Трампа ў прыярытэце. Калі у яго ў прыярытэце знішчэнне эканамічнае ў першую чаргу Китаю без там нейкай прямой канфрантацыі з гэтай краінай. Таму у гэтым плане ўсё проста. І зноўку ж грошы. Трамп імператор міра. Коли вже вони з Путіним перегрузяться. Цей же імператор міра. Не слухати Тихановську взагалі. Ну, бачите, сьогодні я навіть нічого не казав про Тихановську. Коли б ви не згадали, я б про її так само не згадав. Тому що безсенсовна річ. Вступайте в БДК. Ну, БДК-то на території України, а люди у Білорусі. Тому так, а в БДК я, мабуть, праз місяць, коли мене візьмуть, я туди спробую уварватися. Та ніфіга, Китай завдяки крокам Трампу стає сильнішим. А ще їх акції ростуть, а ЮС падають. Ну, тому що він хоче зробити одно, а отримується інше. Бо він хоче, скажімо так, показати, що я там, блядь, я альфа, я Трамп, блядь, я потужний, блядь. Тут приїжджає Зеленський і каже, сука, блядь. І все. І всі стає все зрозуміло, хто є хто на міжнародній політичній арені на дадений момент. Тому, скажімо так, Трамп хоче робити у одним напрямку, а отримується у іншим, як то кажуть, один крок наперед і два кроки назад. Тому ось так. Може зловимо Трампа і притащимо його китайцям. Вони його з'їдять. Ну, таке собі. Що дотично Тихановської, щось їй не так, поглядіть, зайдіть на
мой тэлеграм або нават тут у Ютубе ёсць шмат всялякіх там кружочкаў, якія я записываў, асобныя відэа, дзе пра Ціхановскую я просто там ужо столькі сказаў, там нават дзесьці ёсць гэтая з застаўкай Ціхановскай, таксама паглядзіце гэтае відэа, там ну не складана нават на маім YouTube канале ці там Telegram-канале ці ў TikTok нават знайсці нейкую інфармацыю пра Ціхановскую, каб дазнацца, што з ёй не так. Так. Вы в курсе, что там за литвинизм в Литве? Я от некоторых слышал, ничего не понял. Типа, белорусы хотят Литву отжать. Ну, это старая тема. Было это еще 10, напевно, улетку минулого году. Там Позняк пизданул. Позняк пизданул, что нібито Вільня мае быць там не толькі літоўскім горадам, а там нашим агульным літоўскім і беларускім горадам. Ось, і там пачаліся гэта всякія літвінізмы і гэтак далей. Зараз там літоўцы хочуць забараніць беларусам выкарыстоўваць герб пагоню, што, в прынцыпе, дзіўна выглядае. Ось, і гэтак далей. Таму вся гэта гісторыя з літвінізмам, ось, бо звычайна там хтосьці кажа, што там літоўцы галоўныя былі ось, у Вялікім княстве літоўскім. Ось, і гэта ўсё была Літва, ось, ад мора да мора. Хтосьці кажа, што там і беларусы былі галоўнымі у гэтай самай Вялікім княстве літоўскім ад мора да мора. Ось, і карацей, у кожнага свая праўда. Ну, мне, уласна, абыякава, хто там быў галоўным. Я ведаю, што мова, на якой там пісаліся дакументы, і на якой збольшага размаўлялі, была беларуская. Ну, хаця я ўпэўнены, што на сучасных украінскіх тэрыторыях, якія тады былі Вялікім княстве літоўскім, размаўлялі нават і не на беларускай, і не на літоўскай. Там хутчэй за ўсё размаўлялі на украінскай. Ось, таму што беларусам з іх беларускай разумець украінцаў з іх украінскай ввогуле нічога складанага. Таму такое, все гэтыя нейкія гістарычныя пытанні, як па мне, гэта трошкі маразм. Кошмар какой, нам бы Беларусь вернуть, удачи вам, оставайтесь живым. Но пакуль што паміраць я не планую. Я ввогуле зараз у 40 сваіх, амаль што 41 год, ебать я які стары. У 41 год я в сваёй лепшай фізічнай форме за ўсё сваё жыццё. Як не дзіўна гэта казаць, у 41 год. Пры тым, што я там, скажем так, на піку формы маў быць здесь там пасля 25 там, до 35. Але ось пік формы у 41 год наздагнаў мяне. Як ваш капсуліт вже не болить. Ну, ён давно вже не болить. Там все, що засталося, гэта трошки там ось, калі ось взяти ось так, ну, правая рука у мяне, ну, бачите, больш назад я її можу завести, а левую я не можу больш завести. Ось правая нормально вже там рухається, а левая трошки не. Але, скажем так, дискомфорту, болі у плечах я вже не адчуваю, яно ніяк мені не заважае, не замінае нічога рабіць, і все, в принципе, добра. Нават спину я вже выраўняў, бачите, і плечі у мяне, ну, майже на одной лінії. Не просідає, як раней було такая от херня, щось такое було, кратей. Що кривые были плечи, и все выраўняў за рахунок там працы у спортовой зале. Ось, спина все ровно, плечи все ровно, все красиво, все симметрично майже. Тому в плане здоровья все просто цудоўна. Так, ну і нагадаю яшчэ раз про то, що ми збираем на каски. А збираем мы на каски для чего? А збираем мы для того, каб ось такія ось прикольныя лампочки ночные я мог зрабіць, каб потым іх на якія-небудзь зборы, скажем так, прифігачыць, каб яны былі ось гэтым самым матыватарам для
донатаў. Закінуць можна ось сюды, гэта QR-код. Тут, в прынцыпе, з гэтага боку такі ж самы QR-код, як і там. Ось, калі не працуе QR-код, унізе ёсць пасыланне на гэтую манабанку. Ось, здесь каля 3000 нам патрэбна стаяць, і гэта не просто збор будзе, а збор розыгрыш. А разыгрываць мы будзем вось такія вось чудовыя начныя лампы. Зараз яны просто выглядаюць як не вельмі начныя, таму што свецяць як пражэктары. Ну, гэта просто камера так спрымае вось гэтае святло. 3 пераможцы атрымаюць по адной вось такой лампе. Высвятляць пераможцаў будзе алгарытм манабанку. Минулого разу быў вельмі дзіўны розыгрыш, мы сабралі 4000 тады, пры гэтым 3000 з гэтых 4 задонатіў один чалавек, і як не дзіўна, гэты чалавек не выйграў. І просто гэта было расчараванне веку для мяне. Ось, але ось чалавек, які 3000 з 4 задонатіў, не выйграў, а выйгралі там донаты там 300, 200 і 100 гривень. Таму, скажем так, маленькіх донатаў, як і маленькіх пісюноў у беларусаў і ў украінцаў не бывае. Таму кожны донат важны. І кожны донат можа выйграць ось такую начную лампу. Ось, і дапаможа гэты самы донат мне набыць каскі, каб зрабіць ось такія ось цудоўныя лампы. Таму закидывайте, буду вельмі рады гэта все як мага хутчэй разыграць. Трэба было яму просто падарыць лампу, та і все. Ну, у яго насамрэч ужо ёсць одна такая лампа, ён там на канале Тимура Філоненка, ён одну такую ўжо выйграў. Ось такую, як ось там з тубуса ад СПГ, ось як з краю. Ближняя до краю, якая стаіць, такая ось у яго ўжо ёсць. Ось таму мог выйграць іншую яшчэ, але ось такі ось манабанкаўскі рандом. Ось, а калі у вас няма магчымасці закінуць на манабанк, а прыняць удзел вы хочаце, ўнізе ёсць яшчэ пасыланне на пошту, да якой прывязаны мой PayPal, можаце закідаць сродкі туды з позначкай на каскі для ламп. Я потым гэта ўсё выведу і закіну на збор, і вы таксама зможаце прыняць учасць у гэтым розыгрышы. Мав би дві поставив би оба ліжка і спав би як імператор. Ну, такое собі. Что ж, будем заканчивать. Так, уже, блин, 2 блоки таких, амаль що на 1,5 години розмову і розважанню. Ось, а я вам нагадаю, що ви можете поставити в першу чергу подобайку, і написати коментар, коли це відео вийде вже як відео. Для чого? А для того, каб алгаритми Ютуба бачили, що це сапраўды цікаве відео, каб заходили люди такі, ось, як, наприклад, як Олексій Гулько. Йому просто ось у рекомендаціях вискочила трансляція, ось, чоловік потрапив на нормальный, адекватный информаційный канал. Атрымаў параду, што рабіць, калі ты беларусу Беларусі і не ходзіш, каб тебе там за шкварку КДБшнікі вывалаклі і гэтак далей. І бачыце, все добра, і ўжо добрую справу якую зрабілі, няхай нават для аднаго чалавека, але ўжо добра. Ось, і для таго, каб вось гэта все пашыралася, патрэбна вось гэтая самая актыўнасць у выглядзе падабаек і каментароў, таму што ось так працуюць алгарытмы Ютуба. І саме праз гэтую вашу актыўнасць расійскамоўны YouTube, сегмент YouTube будзе зменшвацца за рахунак таго, што будзе пашырацца беларускамоўны. Ён жа не расійскамоўны, калі кагосьці там неяк дратуе гэта беларускамоўнасць. Галоўнае, што гэта не расійскамоўнасць. Ва ўсім іншым гэта ўвогуле не мае ніякага значэння. Таму праяўляйце гэтую самую актыўнасць, ставце падабайкі, пішыце каментары. Ось, і на наступным тыдні гэтак жа сама а 8 гадзіне вечара за будзе-якіх абставін мы з вами сустрэнемся і абмяркуем тыя навіны, якія адбудуцца процягам наступнага тыдня. Таму дзякую яшчэ раз за тое, што былі.
глядзелі, пісалі пытанні, каментавалі, выказвалі свае думкі на рахунак тых ці іншых навінаў, якія мы абмяркоўвалі. Ось, дзякую вам за гэта, прыходзьце праз тыдзень, будзе цікава. Слава Украіне і жыве Беларусь!